Кніга Андрэя Горвата «Дом», прысвечаная гісторыі Нараўлянскага палацу. Сам аўтар кажа, што гэта кніга пра Нараўлянскі палац, стары дом на беразе Прыпяці, напоўнены любоўю, фартэпіяннай музыкай, сямейнымі сакрэтамі. Гэта літаратурнае даследаванне, у якім біяграфія палаца пераплятаецца з маёй асабістай гісторыяй. Таксама гэта аповед пра людзей, якія называлі палац сваім домам, і пра эпохі, што праносіліся за яго вокнамі. Вельмі шмат фотаздымкаў з розных часоў. Гісторыі. «72 крыніцы», 2025 год, Вільня. З аўтарскім допісам.